Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Артур Смалякоў. Пагадненне аб гандлёва-эканамічным, навукова-тэхнічным і культурным супрацоўніцтве паміж Віцебскім аблвыканкамам і адміністрацыяй Саратаўскай вобласці, а таксама пагадненне аб супрацоўніцтве паміж Віцебскай вобласцю і Стаўрапольскім краем падпісаны ў Маскве на 4-м форуме рэгіёнаў Беларусі і Расіі, які сёння завяршае сваю работу. Галоўнай тэмай пленарнага пасяджэння стала партнёрства рэгіёнаў краін-суседак у сферы высокіх тэхналогій і інавацый. Прадпрыемствы-вытворцы Віцебскай вобласці былі прадстаўлены на форуме вядомымі сярод расіян брэндамі: Верхнядзвінскім масла-сыр-заводам, Глыбоцкім малочна-кансервавым камбінатам, Аршанскім мясакансервавым камбінатам і кандытарскай фабрыкай «Віцьба». Віцебскія камунальныя службы збіраюцца адмовіцца ад паслуг падрадчыкаў і будуць рабіць капітальны рамонт жылога фонду ўласнымі сіламі. Як паказвае практыка, гэта дазволіць павысіць якасць паслуг і эканоміць грашовыя сродкі. У гэтым упэўніліся ўдзельнікі семінара па пытаннях павышэння эфектыўнасці работы жыллёва-камунальнай гаспадаркі з удзелам міністра жыллёва-камунальнай гаспадаркі Александра Терахова. На абслугоўванні жрэта горада Віцебска 1730 дамоў. Штогод павялічваецца колькасць аб'ектаў, якія падлягаюць капітальнаму рамонту. З павелічэннем аб'ёму работу зрасла і колькасць працуючых у складзе рамонта-будаўнічага участка, які знаходзіцца на балансе камунальнага унітарнага прадпрыемства «Жрэт» горада Витебска. Для ремонта жилых домов у нас есть ремонтно-строительный участок, в котором насчитывается 109 рабочих различных специальностей. Это кровельщики, маляры, штукатуры. Есть 13 человек, которые обучены производству работ верхолазным способом с применением альпинистского оборудования. Это где в таких труднодоступных местах, где нет возможности подъезда автолышек. Есть у нас производственные мастерские, которые занимаются ремонтом внутридомовых сетей, системы отопления, водоснабжения, канализации. Работы, проводимые хозяйственным способом, то есть собственными силами, без привлечения подрядчиков, они показывают свою эффективность. Во-первых, эта работа получается дешевле на 15-20% в зависимости от объекта. Даже на примере двух одинаковых жилых домов мы видим, что фактически стоимость работ намного дешевле. И второе – это качество работ с точки зрения того, что не нужно в случае каких-то проблемных вопросов, не нужно искать ту подрядную организацию, которая когда-то 2-3 года назад проводила капитальный ремонт. І калі летась камунальнікі ў Віцебску адрамантавалі ўласнымі сіламі 54 аб'екты, то сёлета ўжо 67. Усяго ж у абласным цэнтры ў гэтым годзе капітальны рамонт запланаваны ў 122 жылых дамах. У дарожна-транспартным здарэнні ў Полацкім раёне загінуў 14-гадовы падлетак. Аварыя адбылася на трасе Полацк-Глыбокая. Жыхарка Фарынова везла на возера 3 падлеткаў, дачку і яе знаёмых. Падчас абгону фуры зачапіла сваім аўтамабілем вялікагруз. Легкавушку пачало заносіць у бакі і выкінула ў кювет. Палачанін 2002 года нараджэння загінуў на месцы. Двое падлеткаў дастаўлены ў раённую бальніцу. Вядома, што жанчына мела 12-гадовы стаж кіравання. Турысцка-аздараўленчы комплекс «Лосведа» пасля капітальнага рамонту адкрыўся ў Гарадоцкім раёне. Дзякуючы фінансавай падтрымцы Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі, любімы не адным пакаленнем турыстаў комплекс атрымаў другое жыццё. Што новага з'явілася на турбазе, ведае Інна Кірыенкава. Прыгожы інтэр'ер, сучасны дызайн. Абноўлены пасля рэканструкцыі турыстычны аздараўленчы комплекс урачыста адчыніў дзверы. Гасцям адразу далі прадэгуставаць напоі ўласнага прыгатавання, якімі будуць частаваць усіх наведвальнікаў комплекса бясплатна. Літаральна за 1,5 года тут замянілі ўсе інжынерныя камунікацыі, дах, поўнасцю абнавілі нумары і нават устанавілі ліфт, якога раней не было. Номера как стандартные, так и комфортные, одноместные, двухместные, в блоке, все с удобствами, то есть телевизор, санузел
есть в каждом номере. Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі накіравала на рэканструкцыю аб'екта больш за 5 мільёнаў рублёў. Зараз гэта сучасны комплекс, які адпавядае ўсім міжнародным стандартам. Варта толькі зазірнуць у сталоўку. 2 прасторныя залы. Тут нават устанавілі раяль. Падчас вячэры адпачываючыя будуць слухаць жывую музыку. Па апошнім слове тэхнікі абсталявалі канферэнц-залу, якая прызначана для правядзення дзелавых сустрэч. Адным словам, створаны ўсе ўмовы для адпачынку і аздараўлення. У хуткім часе плануюць завяршыць будаўніцтва бассейна. Кинотеатр, который был по проекту, мы его переоборудовали в вот такой спа-бассейн. Это не дорожечный какой-то бассейн, он такой будет неправильной формы, но это будет очень красивый, очень современный бассейн, где очень много всяких будет таких вещей, которые вот сегодня касаются спа, отдыха, и там будут различные категории, сказать, и каких-то процедур, и там и лифтингов, и макияжей, и массажей. Абноўлены комплекс сёння гатовы прыняць больш за 150 адпачываючых. Ім будзе дзе бавіць свой вольны час. Побач маляўнічая прырода, прыгожае возера. Ужо закупілі катер, велосипеды, хутка на добраўпарадкаванай тэрыторыі з'явяцца атракцыёны, корты. Мы где-то имеем в городке самом спортивную какую-то базу составляющую. Поэтому, конечно, лыжероллерная трасса. И люди могут, спортсмены, приезжать здесь жить, ездить в городок, там заниматься спортом. Поэтому для привлечения спортсменов, для привлечения туристов, конечно, это имеет очень важное значение в регионе. Поэтому мы рады, что она открывается. Мы рады, надеемся на то, что она будет заполнена, она будет работать. Адкрыццё комплекса – гэта яшчэ дадатковыя працоўныя месцы. Больш за 30 чалавек будуць задзейнічаны на абслугоўванні гэтага аб'екта. Інна Кіріенкова, Леонид Табола, навіны, Гарадоцкі раён. Працягваем выпуск. Каля 20 супрацоўнікаў Віцебскага дзяржаўнага медуніверсітэта адправіліся ў велапрабег, прысвечаны Дню незалежнасці. Адпраўной кропкай стала плошча Перамогі. Тут велатурысты ушанавалі памяць герояў вайны хвілінай маўчання і ўсклалі кветкі да падножжа монумента воинам-вызвалителям. Мы решили эту традицию поддержать, потому что мы гордимся суверенным настоящим своей страны. У нас очень славное историческое прошлое. Этот поход не только просто пробег, это еще возложение цветов на памятные места советских солдат. Маршрут у нас будет большой, мы где-то примерно пройдем сегодня 45 километров. Будем возлагать цветы в деревне Островно, деревне Крупенино, деревне Задорожье. Конечно, это и пропаганда здорового образа жизни, и привлечение к регулярным занятиям, физическими упражнениями. С каждым велопоходом у нас появляются новые люди. Конечно, это очень приятно. За это мы для этого все и проводится. Велапрабег, прысвечаны вызваленню Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, праходзіць у другі раз. Арганізатары спадзяюцца, што ён стане традыцыйным. Усяго велатурысты праедуць каля 150 кіламетраў. Дзень незалежнасці і 73-ю гадавіну вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў 3 ліпеня Віцебск адзначыць дзесяткамі мерапрыемстваў. Галоўнае з іх разгорнуцца на плошчы Перамогі. У 10 гадзін адбудзецца ўскладанне кветак да мемарыяльнага комплексу ў гонар савецкіх воінаў, партызан і падпольшчыкаў. Тут жа будзе ладзіцца мітынг і тэатралізаванае шэсце. Святочную праграму працягне выступленне духавога аркестра, канцэрт, выстава ваеннай тэхнікі. Мерапрыемствы пройдуць і ў мікрараёнах абласнога цэнтра, культурна-гістарычным комплексе «Залатое кольца Віцебска-Дзвіна» і ў парку савецкай арміі. Тут арганізатары падрыхтавалі спартыўныя і забаўляльныя конкурсы і спаборніцтвы. Завершыць гулянне канцэрт на плошчы Перамогі пад назвай «За моцную і квітнеючую Беларусь», а таксама акцыя «Праспяваем гімн разам», з апошнімі акордамі якой неба над Віцебскам упрыгожыць салют. Падчас святкавання Дня незалежнасці Рэспублікі Беларусь віцебская міліцыя ўзмацняе рэжым дзяжурства. Асаблівая ўвага месцам масавых урачыстасцяў. 3 ліпеня з 8:30 раніцы на плошчы Перамогі, вуліцах Леніна і Калініна будуць арганізаваны 12 кантрольна-прапускных пунктаў. Праваахоўнікі будуць даглядаць грамадзян і іх рэчы з дапамогай спецыяльных сродкаў. Тут жа для кантролю за паводзінамі людзей і фіксацыі правапарушэнняў будуць усталяваны камеры відэаназірання. В связи с принимаемыми мерами безопасности в местах проведения праздничных мероприятий категорически запрещается иметь при себе холодное, огнестрельное, газовое или иное оружие, а также имитаторы и муляжи данных предметов. Проносить с собой спиртные и иные напитки в стеклянной таре,
в тетрапакетах и пластиковых бутылках темного цвета, за исключением прохладительных напитков в прозрачных пластиковых бутылках емкостью не более 0,5 литра. Находиться в месте проведения мероприятия в состоянии алкогольного опьянения или состоянием, вызванном потреблением наркотических средств, психотропных, токсических и других одурманивающих веществ. Иметь при себе либо использовать пиротехнические средства. Пользоваться флагами, вымпелами, а также эмблемами, символами, плакатами и транспарантами, за исключением государственных символов и атрибутики, разработанных для этих целей Витебским горисполкомом. В случае отказа гражданина от личного досмотра, либо от досмотра находящихся при нем вещей, он в соответствии с законом о массовых мероприятиях Республики Беларусь не будет допускаться в место проведения массового мероприятия. Падчас канцэртнай праграмы на плошчы Перамогі з 20 гадзін таксама будзе працаваць рэжым на абмежавальныя тэрыторыі, 4 пункты пропуску грамадзян. Асобныя праходы будуць арганізаваны для ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны, інвалідаў, цяжарных жанчын, бацькоў з малымі дзецьмі. Да завяршэння святочнага салюта будзе забаронены доступ на манументальную частку плошчы, ў парк пераможцаў і на вуліцу Калініна. У Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь у Віцебску з 9 гадзін раніцы будзе абмежаваны рух індывідуальнага транспарту па вуліцы Леніна ад плошчы Свабоды да палітэхнічнага каледжа ў абодвух напрамках, а таксама па Маскоўскім праспекце ад галоўнага паштовага аддзялення да школы нумар 2. З 9:30 рух будзе абмежаваны для ўсіх відаў аўтатранспарту. Да іншых тэм. Курган дружбы збірае сяброў у рамках чарговай 58-й сустрэчы падпольшчыкаў і партызан Беларусі, Расіі і Латвіі 2 ліпеня ў Верхнядзвінскім раёне і на расійскім баку пройдуць урачыстыя мерапрыемствы на кургане дружбы. У іх прыме ўдзел дэлегацыя Віцебскай вобласці, больш за 200 чалавек на чале са старшынёй абласнога выканаўчага камітэта Мікалаем Шарснёвым, а таксама прадстаўнікі грамадскасці прыдзвіння. Дэлегацыю складуць вянкі да помнікаў патрыётам, якія загінулі ў гады Вялікай Айчыннай вайны, з канцэртнымі праграмамі выступяць мастацкія і творчыя калектывы. Курган дружбы – сімвал баявой садружнасці воінаў, партызан і падпольшчыкаў Расіі, Беларусі і Латвіі. Міжнародныя сустрэчы ветэранаў і партызанаў Вялікай Айчыннай вайны 3 дзяржаў на кургане дружбы праводзяцца з 1959 года у першую нядзелю ліпеня. Кубок дружбы по пляжным футболе открывается сёння ў Віцебску. Правядзенне турніру стала добрай традыцыяй горада на Двине, якая бярэ пачатак з 2010 года. Сёлета на кубок да гаспадароў завіталі зборныя каманды Азербайджана, Літвы і Турцыі. Турнір праходзіць пад эгідай Міжнароднай федэрацыі пляжнага футбола і ўключаны ў афіцыйны каляндар сезону. Большая возможность для нашей сборной и для зрителей, прежде всего любителей пляжного футбола Витебщины, посмотреть зрелищный пляжный футбол с участием элитных команд сегодняшнего пляжного футбола мирового. Учитывая то, что в ближайшее время нас ждет этап Евролиги, это аналог чемпионата Европы по пляжному футболу, конечно, задача прежде всего этого турнира для нашей сборной – это подготовиться к важным международным соревнованиям официальным. Вынікі турніру будуць улічвацца ў міжнародным рэйтынгу зборных, у якім наша нацыянальная каманда на пачатку сезона займала 27-ю пазіцыю. А сёння падчас адкрыцця спаборніцтва ў пойме Віцьбы гледачы ўбачаць супрацьстаянне зорак беларускай эстрады і ветэранаў беларускага футбола. Турнір завершыцца 2 ліпеня. Прамыя трансляцыі гульняў кубка можна будзе ўбачыць на тэлеканале «Беларусь-5». И на этом выпуск новин завершен. Я с вами развитываюсь. До сустрэчы. У нас только свежие новости. Будем вместе. Витбичи. Подпишитесь сегодня. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачна з праясненнямі. На большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы, ў асобных раёнах навальніцы. Вецер паўднёва-заходні 5-10 метраў за секунду, з парывамі да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 12-17, днём 20-25 цяпла. У Віцебску воблачна з праясненнямі, кароткачасовыя дажджы, магчыма навальніца. Вецер паўднёва-заходні 5-10 метраў за секунду, з парывамі да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 15-17, днем плюс 22-24.